Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, рады ўсіх бачыць і чуць, і мы пачынаем наше сённяшняе абмеркаванне падзей у Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё у Варшаве. Адразу сходу хочу нагадаць тым, хто яшчэ гэтага з нейкіх прычынаў не зрабіў, подписывайтеся на наш YouTube канал. Гэта дасць вам магчымасць атрымліваць абвесткі, хто з цікавых гасцей экспертаў будзе ў нас у студыі, па-першае, па-другое, і дапаможа нам прасоўваць на больш шырокую аўдыторыю наш контент, каб наших людзей станавілася больш. Таких вось, як, напрыклад, наш сённяшні гость, палітолог Андрей Ягораў. Добрый день, Андрей. Добрый день, Зміцер. Андрей, давайте пачнем, можа быць, з тэмы, якая ўжо, можа быть, с аднаго боку нібыта адышла, але тым не менш працягвае уплываць на у пэўным сэнсе на інфармацыйную повестку і на тое, што адбываецца ў нашай краіне. Гэта падзеі ў Казахстане. Дакладней, вось цікава ваше меркаванне. Ўсё ж такі ужо прааналізавалі, што гэта былі за пратэсты, там якая мэта ў іх была і гэтак далей, нават канспіралагічныя розныя версіі выказваліся, хто за гэтым стаіць, ці можа стаяць. Беларуская версія зразумелая, там палякі, без іх ніяк не выйшлося. Але тым не менш, на ваш погляд, чаму нават гэтыя падзеі, нават тое, што адбылося ў Казахстане, і тое, што была конкретно прадэманстравана, што нават такі транзіт па-назарбаеўскі хвалёны не працуе. Вот чаму гэтае ўсё не прымусіла беларускі рэжым адмовіцца ад ідэі правядзення рэферэндума? Я думаю, что яны у пэўным сэнсе закладнік і прынятых раней рашэнняў і абяцанняў, і рэферэндум выстаўляўся імі ў тым ліку камунікацыі з Расіяй як такі спосаб залагоджвання ўнутранай палітычнай сітуацыі у Беларусі, як бы фінальная кропка ў вырашэнні, так бы мовіць, палітычнага крызісу, і тут яны вось усё адно будуць рухацца ў гэтым напрамку. І у Беларусі ўсё ж такі там ёсць унутраныя фактары, якія падштурхоўвалі выпрацоўкі і раздумвання пра ўласную мадэль транзіта, так бы мовіць. Таму нават калі казахская сітуацыя паказвае, што такі варыянт не працуе, гэта не прычына для іх адмаўляцца ўвогуле ад прадумвання нейкай схемы транзіту. Ясна, што не надта ўдалае там у Казахстане гэта было і не гарантуе нічога, але як бы асабліва ў іх іншага выйсця няма. Я уже чуў ад экспертаў такія меркаванні, што беларускі рэжым, Лукашенко асабіста, ён схіляецца на карысць транзіту не па-назарбаеўскі, а па-аліеўскі, па-азербайджанскі. Гэта магчыма. У прынцыпе, неважна, якая схема менавіта будзе абраная, Лукашенко мусіць запэўніць сваё бліжэйшае атачэнне, бліжэйшы круг, беларускі номенклатурныя эліты у тым, што транзіт і спакойны транзіт гарантаваны. То бок сістэма захаваецца, не будзе рэзкай змены як бы іерархіяў. Тыя, хто мае пэўную маёмасць уладу, яны захаваюць гэтую маёмасць як бы і ўладу, і паколькі ён старэе, то гэта пытанне, якое ўсё больш і больш цісне. Таму адзін альбо іншы варыянт, ён мусіць быць прапанаваны і паказаны, і у гэта мусяць гэтыя эліты паверыць, бо інакш узнікае вось гэтая сітуацыя, калі у нейкіх крызісных момантах Лукашенко на каленях просіць толькі не прыдавайце там, бо у іх натуральна є жаданне просто знайсці той варыянт, які захавае ім магчымасць гарантавання там статусу, свабоды, там маёмасці і гэтак далей. Калі гэта не лукашэнкаўская сістэма, якая працягне сваё існаванне ў нейкім выглядзе, тады яны будуць шукаць іншы варыянт. У дадзенай сітуацыі наш высокаінтэлектуальны гісторык выказаўся ў сваім высокакультурным стылі пра тое, што вось гэтыя беглыя там вякаюць там нешта наконт рэферэндума. Высокі стыль — это адметнасць першага прэзідэнта Беларусі, але тым не менш, на ваш погляд, стратегія, прапанаваная дэмакратычнымі сіламі, яна выклікае шмат ўсё ж таки спрэчак, скажем так, і незгоды нават у колах
апанентаў рэжыма. На ваш погляд, спрацуе ці не прапанаваная тактыка, тым больш што вось на мінулым тыдні у нас в эфіры Сергей Чалы выказаў меркаванне, што любы варыянт будзе на карысць Лукашэнку. Прагаласуюць за змены ў Канстытуцыі, ну, будуць вот змены ў Канстытуцыі па-лукашэнкаўскі і пад яго. Прагаласуюць, ну, ці там дамогуцца нейкім чынам непрыняцця зменаў, яму таксама неблага, застанецца старая Канстытуцыя. Ну, тут не могу не пагадзіцца, што гэта так, таму тут выбор тактыкі дзеянняў там на рэферэндуме, бо гэта не стратэгія, канешне, гэта такая, ну, как бы тактычнае дзеянне, што рабіць менавіта падчас рэферэндума, то, што прапануюць дэмакратычныя сілы, ну, як па мне, выглядае, ну, рацыянальным. Да? Ці будзе ён паспяховы, вот тут складана сказаць, таму што гэта абапіраецца, ну, ўсё ж такі на неабходнасць даволі высокага ўзроўню мабілізацыі людзей, то бок усе зараз, ну, прынамсі, вот аб'яднаная пазіцыя, яна гуляе у go to vote campaign, то бок мабілізацыя прыйсці на выбарчыя участкі. І, ну, зусім не факт, што вось у тых абставінах, якія складваюцца ў Беларусі, у прынцыпе трэндзе на дэмабілізацыю, даволі распаўсюджаным страху людзей, будзе, ну, вось вялікае жаданне пайсці нават зрабіць вось гэтае пратэстнае дзеянне, тому што, ну, тое, што прапаноўваецца, гэта фактычна, ну, такое выяўленне пратэста грамадзянскага праз вось тое, каб зрабіць бюлетэн несапраўдным, да? І калі гэта, ну, значная колькасць несапраўдных бюлетэняў, мы можам сказаць, што вось выбары насамрэч, рэферэндум насамрэч не падтрыманы ні той, ні іншы варыянт людзьмі. Ну, але гэта вось залежыць зноў-такі ад узроўню мабілізацыі. Тут у мяне, ну, хутчэй больш сумныя прагнозы, чым аптымістычныя, што гэта ўдасца зрабіць. Грамадзянская супольнасць ввогуле, ці не падаецца, што ўсё зараз, ну, пераходзіць у такі нейкі віртуальны свет, і грамадзянская супольнасць больш у віртуальным свеце, ну, ці за межамі Беларусі, калі вот без самой Беларусі, то, ну, фактычна нічога не засталося, і супраціў такі вот нейкі віртуальны застаўся. Нейкім чынам можа змяніцца сітуацыя? Ну, супраціў, канешне, не віртуальны. У Беларусі грамадзянская супольнасць таксама не віртуальная, але мы патрапілі, ну, такую сітуацыю, калі зараз вось гэтыя і новыя грамадскія групы, супольнасці, якія ўзніклі ў Беларусі, старыя грамадскія арганізацыі, якія ёсць, яны, ну, у складанай сітуацыі у тым сэнсе, што ім у Беларусі даволі цяжка выбраць модус дзеяння, то бок яны працягваюць дзейнасць, шмат якія арганізацыі працягваюць дзейнасць, але калі ўводзіцца, напрыклад, артыкул 193.1 зараз зноў у крымінальны кодекс, ніхто не ведае, у прынцыпе, патрапляеш ты пад яго ці не, да, са сваёй дзейнасцю. Нават калі ты маеш, напрыклад, рэгістрацыю за мяжой, ці ты ў гэтым сэнсе патрапляеш, як будзе ісці практыка прымянення гэтага артыкула. Узнікаюць пытанні, а пад каго яны ўвялі? Можа, яны спецыяльна ўвялі, каб зрабіць новую хвалю рэпрэсіяў і там арыштаваць тых людзей, якія там яшчэ дзейнічаюць і засталіся. І таму вось узнікае такая няпэўненасць, паўза і пошук там іншых формул таго, як штосьці можна рабіць у Беларусі. Ну, гэта першае. Другое, шмат з таго, што робіцца, мы не можам распавесці публічна. То бок грамадская арганізацыя можа весці нават амаль тую самую дзейнасць, ці там лакальная, как бы, супольнасць, але яна не можа прыйсці ў медыа і распавесці гэта, бо яна баіцца, што з-за вядомасці яна патрапіць пад рэпрэсіі. І тое самае, ну, з любой незалежнай дзейнасцю ў Беларусі, якую мы не возьмем. Там сацыяльныя, как бы, нейкія праекты, якія людзі робяць, ці культурныя праекты, ці каляпалітычныя праекты з рознымі мэтавымі групамі. Пра гэта амаль немагчыма зараз распавесці, бо ёсць, ну, цалкам рацыянальнае апасенне таго, што вы патрапіце пад рэпрэсіі. Ўсё ж таки вытрымка у Андрэя добрая. Я вот адмыслова задаў гэтае пытанне, каб справакаваць якое-нибудь такія эмоцыі яго, каб ён что-нибудь там сказаў, что ты вяржеш хотя бы так так мягко, так бы сказать. Но тым не менш, Андрей, і ўсё ж таки, як ты лічыш, ну, правядуць яны гэты рэферэндум, атрымаюць вынік такі
ну на той момант палічыць для сябе больш таким станоўчым, выгодным ці яшчэ што. Бо вядома, як там Ярмошина ў свой час сказала, неважна як галасуюць, галоўнае як лічаць. Ну так і ёсць. Так і тут вот вырашаць яны раніцай у дзень галасавання, што ім вынік вось такі патрэбны. Колькі б там людзей не адгукнулася на ініцыятыву дэмакратычных сілаў, не прыйшло прагаласаваць супраць, зробіць так, якім трэба. Пасля гэтага вот що ж таки твой прогноз, асабліва вот на фоне узгаданага уведзенага новага артыкула, новага старога артыкула ў крымінальным кодексе, ці варта чакаць, ну можа быть нейкай адлігі, магчымасці вот нейкай такой прыадчыненай форткі, у якую можа грамадзянская супольнасць там хаця бы нос паказаць і нешта пачаць рабіць? Ну адразу не, я не думаю, што адразу што-небудзь зменіцца, тым больш калі мы паглядзім на пераходнае палажэнне той канстытуцыі, які прапануюць на галасаванне, хутчэй за ўсё яны раз уж так бы мовіць прэзідэнт выносіць у нас што-небудзь, то звычайна гэта ўсё падтрымліваецца. І тут калі эта канстытуцыйная камісія будзе мець благословенне ад Лукашэнкі, гэта будзе вынесена на рэферэндум, то будзе і падтрыманае, але ў гэтых пераходных палажэннях фактычна напісана, што да 24 года нічога не мяняецца. Усе гэтыя інавацыі, якія там ёсць, звязаныя там з больш ліберальнай мадэллю, там таго, што у прэзідэнта змяншаюцца паўнамоцтвы на карысць там парламента, як бы ці ўрада, уступае толькі калі праходзяць новыя выбары ў парламент і новы парламент фармуецца. Акрамя таго, там адсылачныя нормы на прыняцце закона пра ВНС, які будзе там адпаведным чынам прыняты, і там толькі тады нават з канстытуцыі да канца не зразумела, як будзе працаваць ВНС, толькі тады усталюецца гэта нова. Гэта значыць, што это ну яшчэ ну як мінімум вот 2 гады гэта будзе цягнуцца увесь гэты пераходны перыяд. А па-другое, і іхняя сітуацыя ну падвышанага рэпрэсіўнага ціску і фактычна ўтрымання гэтага надзвычайнага становішча ў краіне, яна звязана тым, што яны не супакоеныя. То бок яны не бачаць, што грамадства цалкам кантраляванае, што не будзе эксцэсу. Іх нервуе тое, што яны бачаць у сацыялагічных пытаннях. То бок ім жа прыносяць там ІАЦ, там інстытут сацыялогіі, сацыялагічныя пытанні, яны там пытаюцца там сапраўдныя вопросы, пытанні пра падтрымку ўлады. Яны адкрываюць у іх як бы кожны раз жах як бы ад гэтага. І ну падаецца, што калі адпусціць важу, то вот ўсё пакоціцца. Мне падаецца, што пакуль у іх ёсць гэты стрэс. Але ён можа прайсці, то есть вот чым далей вось ўсё знаходзіцца ў тым стане, як яно ёсць, больш-менш спакойна, няма ніякіх там выступленняў, то гэта іх супакойвае. Я думаю, што дзесьці хутчэй трэба чакаць ну новых фортак, магчымасцяў і ну нейкіх крокаў па адкручванню гаек напрыканцы гэтага года. Дзесьці восень, вось там, да, вот што-небудзь такое пачнецца. Адпаведна пытанне ад нашага гледача пад нікам Тата. На мове арыгінала пытанне зачитываю. Меня больше всего злит меркантильность Европы. То, что творится в Беларуси, их особо не трогает. А зря. Это уже угроза, причем довольно опасная для них. Как вы думаете, изменят ли они свою тактику? Ну, вот меркантыльнасць і ўсё астатняе нават на фоне, скажем так, словаў, якія сказаў міністр замежных спраў Францыі Ціхановскай, і сказаў, што пакуль у Беларусі рэпрэсіі і ўсё тое, што мы бачым, ніякіх там перамоваў, дыялогу з рэжымам не будзе з боку Францыі, прынамсі. Так що ж такі, ёсць яна ці нема? Вот пакінулі нас, не турбуе то, што адбываецца ў Беларусі з Европу? Ну, я б так не гледзячы на вот все высокія словы, якія кажуць. Ну, я б так не сказаў, што там пакінулі, не турбуе. Я заўсёды казаў, што ў Еўропы не так шмат магчымасцяў уплываць на ўнутраную сітуацыю Беларусі. Ну, вот лічыцца, ну, што яшчэ можна было б зрабіць. То бок, это падвышэнне санкцыйнага ціску маецца на ўвазе вось па меркантильнасці, што нібыта ўвядзенне новых там эканамічных санкцыяў больш як бы рэзкіх паўплывае на эканамічныя інтарэсы самога Еўрасаюзу, ён не хоча гэта рабіць.
Ну, я не думаю, что это на адзінае абмежаванне. Нават калі мы думаем пра ўвядзенне больш жорсткіх санкцыяў, то есть, а новыя пакеты ўсё яшчэ там абмяркоўваюцца там і будуць уводзіцца, ну гэта не кажа прынамсі там вельмі рэзкага ўздзеяння на беларускі рэжым. Ну а што яшчэ? Дыпламатычная падтрымка, утрыманне ўвагі, салідарызацыя грамадская, якая ўсё гэта ў прынцыпе мы маем з боку Еўрапейскага Саюза. Ну а і нейкімі іншымі пытаннямі, нейкімі іншымі сродкамі, ну наўрад ці гэта можа вырашыць. Ну не будзе ж там Еўропа рабіць там абмежаваную вайсковую аперацыю па ўстраненню Лукашэнкі дзеля таго, каб выратаваць беларускі народ ад рэпрэсіяў. Тут мы не можам такое чакаць ад Еўрапейскага Саюза. Таму ну не, мы конечно не пакінулі, але я заўсёды как бы казаў, што вырашэнне пытання беларускага рэжыму ў Беларусі гэта справа беларускага народу, а не Еўрапейскага Саюзу ці кагосьці іншых. Давайте, можа быть, да іншага пытання яшчэ закранем. Вось акурат такі і надзённа, больш надзённая, хаця тут все надзённыя пытанні, але вось сітуацыя з гэтымі так званымі нейкі пазапланамі вучэннямі беларуска-расійскімі, узмацненне нейкай рыторыкі такой агрэсіўнай у дачыненні да Польшчы той же самай, да Украіны той же самай з боку прадстаўнікоў беларускага рэжыма. Пытанне от того же самого Тата. Как вы считаете, готова ли белорусская армия ввязаться в войну вместе с Россией против Украины? Я думаю, что беларуская армія не готовая, але калі загадаюць, як мы бачылі па ўдзелу у аперацыі АДКБ ў Казахстане, то як бы часткі беларускай арміі паедуць як бы туды. Але гэта будзе фактычна азначаць ну, паглынанне Беларусі Расіі, упразненне знешнепалітычнага суверэнітэту Беларусі цалкам. Да, калі Беларусь увяжацца ў вайсковую аперацыю Расіі на Украіне. То бок это канец беларускага знешнепалітычнага суверэнітэту і ў прынцыпе у хуткім часе будзе і канец беларускага суверэнітэту ў прынцыпе. Таму хутчэй за ўсё беларускія эліты сучасныя, так, как бы нават і сам Лукашенко будзе супраціўляцца такому развіццю падзеяў, калі Расія будзе настойваць на такім удзеле. Ну вось так, я думаю. Я не памятаю зараз вот ужо нават дзе, але прачытаў такое меркаванне, што можа быць Расіі і не патрэбныя вот самі па сабе беларускія вайскоўцы у аперацыі у дачыненні да Украіны, калі ну ўсё ж такі вайсковую аперацыю нейкую задумваюць, прычым сярод іншага і плану варвання, там скажем, з тэрыторыі Беларусі. Ім трэба толькі беларускія сховішчы, может быть, з беларускім абмундзіраваннем, у якіх чарговых якутаў пераапрануць, и скажуць, это вот с беларускалі вот шахтёры, вот как-то вот ці яшчэ там якія-нибудь. Ну, па сутнасці, гэта не мае вялікага значэння з тэрыторыі Беларусі альбо там беларускія войскі. Амаль тое самае. Ну, канешне, там удзел непасрэдна там беларускай як бы арміі, гэта агрэсія Беларусі будзе супраць Украіны з адпаведнымі наступствамі. А калі гэта з тэрыторыі Беларусі, ну, то фактычна як бы Беларусь будзе садзейнічаць гэтаму уварванню, і гэта таксама будзе цягнуць прыкладна тыя самыя наступствы, як бы для Беларусі, прыкладна тыя самыя наступствы, пра якія казаў адносна знешнепалітычнага суверэнітэта. То бок фактычна Беларусь ну як бы здасць сваю тэрыторыю як плацдарм нападзення для іншай дзяржавы на тэрыторыю Украіны, што будзе азначаць, што ну як бы мы не валодаем дастатковым суверэнітэтам у сэнсе кантролю там межаў у сваёй тэрыторыі. Так, калі... По-моему, у гэтым мы ўжо пераканаліся даўным-даўно. Дастаткова сітуацыю з выкраданнем украінскага падлетка Грыба. Так, ну, было такое, але, так бы мовіць, тут гэтыя спецслужбы нашляюцца туды-сюды. Там беларусы таксама рабілі там пэўныя аперацыі на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, у іх там свае нейкія вась-вась там, да, і гэта ўсё ж такі па маштабе ну трошкі іншыя, чым ну вайсковыя часткі, якія там дыслакуюцца на тэрыторыі Беларусі, а потым ажыццяўляюць гэтай тэрыторыі ўварвання ў іншую краіну.
Ну что ж, але ўсё ж таки на твой погляд, наколькі вялікая верагоднасць гэтых вот ну сур'ёзнага, может быть, вайсковых дзеянняў? Ну, пакуль что я думаю, что это ну, сур'ёзна, рызыка вялікая, але мне падаецца, что ўсё ж таки это не адбудзецца. І ну, таму што як бы ну пакуль вось ёсць дыпламатычная, нават агрэсіўная дыпламатыя, там перакідванне ну там рознымі пасланнямі, перамовы там вот пакуль гэта ідзе, пакуль вось гэтыя працэсы яшчэ нам канчаткова не спыненыя, то вот непасрэдна вайсковых дзеянняў не пачнецца, да. Ну, хаця, ну, як бы мы ведаем, як бы, што Расія там тут можа дзейнічаць нерацыянальна, таму, як бы я сказаў бы, што ну, там рызыка такая ёсць, і рыхтавацца да гэтага, як бы, трэба. І калі больш рашучая падтрымка, магчыма, ўжо зараз з боку міжнароднай супольнасці, у тым ліку пастаўкі наступальнай зброі ва ўкраіну, то гэта трэба рабіць, бо гэта проста інструмент стрымлівання зараз гэтага канфлікту. Але вось сама гэтая эскалацыя і рост напружанасці ў нашым рэгіёне, як яна ўплывае на саму вот эту вот сістэму бяспекі ў нашым рэгіёне і на Беларусь канкрэтна? Мы увязаліся ўжо відавочна на баку Расіі ва ўсе гэтыя працэсы і само это супрацьстаянне Расіі з захада, ці ўсё ж таки неяк так вот вытрымліваемся, ці ўжо ляснула канчаткова, як это выспа стабільнасці все уже пайшла под ваду? Ну, выспа стабільнасці пайшла под ваду, это адназначна. Выспа стабільнасці стала выспай нестабільнасці, якая сама правакуе напружанне на там межах там Беларусі і нават там Еўразійскага эканамічнага саюзу і Еўрапейскага саюзу з гэтым міграцыйным крызісам, там іншыя эксцэсы. То бок тут з гэтым пытаннем ясна, але Беларусь не до конца уцягнутая ну такое супрацьстаянне захадам, як таго бы хацела пэўна Расія, так? Таму што прастора для манёвра тут захоўваецца і ну у любы момант, пакуль што Беларусь не зрабіла ніякіх там драматычных крокаў, якія б ну вот канчаткова б закрылі магчымасці ўзнаўлення кааперацыі з захадам, да. Вот калі Расія там акупавала частку тэрыторыі Украіны, то ўжо без дэакупацыі гэтай часткі ну як бы ну нічога не зробіш, да? Ёсць рэзалюцыя ААН, ёсць адпаведныя рашэнні Еўрапейскага саюза, Беларусь нічога такога як бы не зрабіла, да? У адносінах да іншай краіны, ці нічога не такого не зрабіла таго, што немагчыма вярнуць у адносінах да краінаў Еўрапейскага саюзу. Таму калі рэпрэсіўны накат скончыцца, калі будуць зноў-такі там нейкая гульня ў лібералізацыю, то Еўрапейскі саюз у прынцыпе можа пайсці на зніжэнне санкцыйнага ціску са свайго боку і перамову з рэжымам. Ну, ось тут нас вяртаюць да гэтага. Няўжо наша армія да такой ступені прадажная, што пагодзіцца ператварыць Беларусь у плацдарм накшталт Крыма? Ох, ну вот хацелася б верыць, што як бы у беларускай арміі ёсць там нейкая частка там патрыётаў як бы Беларусі, якія разумеюць небяспеку гэтага, якія выступаюць за незалежнасць краіны, разумеюць, што гэта ну там дэ-факта здача незалежнасці, яны будуць выступаць супраць гэтага як бы ўнутры арміі. Але мы бачылі, што ну, спадзявацца нам на штосьці складана просто па рэакцыі, напрыклад, беларускай арміі на падзеі 2020 года. То бок мы бачылі, па-першае, мы дакладна ведаем, што сілы спецыяльных аперацый удзельнічалі ў падаўленні масавых пратэстаў. Мы бачылі, што армія прыцягвалася, там і былі нейкія там пагадненні паміж МВД і арміяй адносна забеспячэння там парадку. Мы бачылі удзел беларускіх вайскоўцаў у аперацыі АДКБ ў Казахстане. І зноў-такі мы не бачылі асабліва там моцных пратэстаў унутры арміі, прынамсі публічна на гэты конт. Тое самае можна сказаць і пра
пазіцыю беларускіх вайскоўцаў падчас пратэстаў. То бок былі публічныя заяўленні некаторых вайскоўцаў і асуджэнне гвалту, які быў, і падтрымка беларускага народу. Але гэта былі ўсё ж такі менш за 20 людзей агулам, пэўна, за вайсковым бэкграундам, якія былі. Таму я б не разлічваў асабліва на нейкі моцны пратэст унутры вайскоўцаў Беларусі. Андрей, вось тэрміновая навіна, і хацелася б проста, можа быць, твой каментарый з гэтай нагоды. Стала вядома, што новай прэзідэнткай Еўрапарламента стала дэпутатка з Мальты Роберта Мецола. Мецола займае з даўніх часоў прынцыповую пазіцыю адносна сітуацыі ў Беларусі, і яна, калі я памятаю, была адной з ініцыятарак першай рэзалюцыі Еўрапарламента, прынятай у 2020 годзе, адносна падзеяў у Беларусі, і актыўна падтрымлівае беларускі дэмакратычны рух. Ці можна чакаць, добра, прэзідэнткай стала Еўрапарламента такая дэпутат, такі чалавек, такі палітык. Але Еўрапарламент гэта ж не адзін чалавек, але ці зменіцца нейкім чынам ўсё ж таки, можа быць, больш рэзкай стане пазіцыя Еўрапарламента, не будуць толькі далей рэзалюцыі з выказваннем як это заўсёды мы любілі з гэтага жартаваць, абеспакоенасці і ўсяго астатняга. Калі вы чыталі апошнія рэзалюцыі еўрапейскага парламенту, то еўрапейскі парламент выкарыстоўвае ці не найбольш жорсткую рыторыку адносна да Беларусі, прапануе такія меры, якія далёка пераўзыходзяць узровень бягучых санкцыяў, які ёсць. Это еўрапейскі парламент пра SWIFT піша, між іншым, пра такого кшталту захады. І заўсёды еўрапейскі парламент быў такім найбольш радыкальным радыкальным прыхільнікам дэмакратызацыі Беларусі. Вельмі рэзка рэагаваў на парушэнне правоў чалавека і раней, і зараз. То бок пытанне тут якраз не ў пазіцыі Еўрапарламенту, а у па палітычных узгадненнях, які адбываюцца паміж Еўрапарламентам, Еўрапейскім саветам, Еўрапейскай камісіяй, краінамі сябрамі Еўрапейскага саюза, бо там вельмі складаная сістэма прыняцця палітычных рашэнняў унутры Еўрапейскага саюза. Яны самі кажуць, а чаму вы дзейнічаеце так медленно альбо нерашуча ў пэўных момантах. Еўрапейцы адразу пачынаюць казаць, вы ж ведаеце, нас 27 краінаў, такая складаная сістэма, і ўсё такое. Таму нават калі еўрапейскі парламент і хацеў бы, то ён таксама звязаны той самай структурай вельмі складанай прыняцця рашэнняў знешнепалітычных у Еўрапейскім саюзе. Увогуле, якія чаканні ёсць ад чарговага пакета заходніх санкцый, і ваше меркаванне, якія антысанкцыі гэтым разам рашуча ўвядзе беларускі рэжым? Жестачайшае, я б нават сказаў. Я ні ад таго, ні ад іншага асабліва нічога не чакаю, тому што падаецца, што няма жадання інтэнсіфікаваць узровень санкцыяў. То бок тыпы санкцыяў не зменяцца. То бок не будзе дадатковых эканамічных санкцыяў у іншых сферах. Магчыма, пашырацца спісы проста людзей, якія патрапляюць пад персанальныя санкцыі, але наўрад ці нешта больш рашучае. Магчыма, нейкія дзірачкі закроюць для экспарту калія і іншых магчымасцяў, але больш жорсткія фінансавыя санкцыі ці другого тыпу санкцыйны ціск вводзіцца не будзе. А што Беларусь можа адказаць? Тым, чым яна заўсёды адказвае, гэта бамбіць Воложин. Яны пачынаюць проста выдумваць нейкія новыя спосабы здзеку над грамадзянамі Беларусі. Так і будзе хіба.
Ну да, сапраўды тут адзінае, што наколькі гэта ўсё ж таки доўга будзе працягвацца у тым сэнсе, колькі будзе Москва працягваць гэтую падтрымку. І ось пытанне ад нашага гледача: на ваш погляд, як доўга Лукашенко здольны працягнуць у стане кругавых санкцый пры падтрымке толькі Крамлём? На жаль, вельмі доўга. Потому что базовую падтрымку можа забяспечваць Расія, і калі мы паглядзім на эканамічную дынаміку Беларусі, гэта не сітуацыя там рэзкага эканамічнага крызісу, то бок пагаршацца сітуацыя будзе павольна, да? А павольна гэта як лягушку варыць на медленным вагню, да? І тое самае адбываецца з эканамічнымі настроямі і магчымасцямі там выхаду людзей там на вуліцу, пераводу эканамічных патрабаванняў палітычнае пры пагаршэнні становішча. Калі гэта медленно, калі гэта параўнальна для людзей, то гэта асабліва ні на што ў палітычным сэнсе не будзе ўплываць, да? І гэта можа цягнуцца дастаткова доўга. То бок рэзкія перапады Расія будзе не даваць ім адбыцца, нейкаму фінансаваму крызісу там, ці рэзкаму эканамічнаму абвалу. А ў астатнім гэта будзе такое медленнае пагаршэнне, і людзі будуць жыць усё горш і горш, але гэта не будзе повадаў для выхаду. От як у Казахстане. Там рэзка падняліся кошты, гэта выштурхнула людзей. Трэба нешта такое, каб адбывалася, каб гэта людзей выштурхоўвала да палітычнага дзеяння. А ў Беларусі гэтага можа там не адбыцца, і цягнуцца гэта можа вельмі доўга. То бок самі па сабе эканамічныя санкцыі, эканамічная ізаляцыя пры наяўнасці падтрымкі Расіі, яна без рэзкіх там зменаў гэта можа гарантаваць там Лукашенку дастаткова доўгі тэрмін прабывання ва ўладзе сам па сабе, калі мы выключаем іншыя фактары. Недзе так бачыцца скептыцызм Андрэя Егорова ў дачыненні да санкцый. Я ніколі не быў рашучым прыхільнікам санкцыяў. Адзінае, што у гэты перыяд, што я бачу, што вельмі адрознівае гэтую гісторыю ад папярэдняй гісторыі, таму што калі мы паглядзім на сацыялагічныя пытанні, людзі гатовыя на гэтыя санкцыі. То бок яны значная колькасць людзей, яна кажа, што у прынцыпе гэтыя санкцыі абаснаваныя, я гатовы там патрываць некаторы час пагаршэння там умоваў там жыцця, і яны лічаць гэта абаснаванай рэакцыяй там Еўрапейскага Саюзу. І таму калі людзі гатовы, але як інструмент зменаў, у мяне вялікае пытанне да санкцый. Тому што у бліжэйшай гісторыі мы не надта можам... увогуле тэарэтычна гэта вялікае пытанне. Калі мы возьмем там навуковы артыкул, аналіз шматлікіх там кейсаў санкцыяў, там у навуковым асяроддзі няма там кансэнсусу адносна эфектыўнасці саміх санкцыяў. І таму і ў мяне няма тут там такога там выразнага меркавання пра то, што гэта эфектыўна ці неэфектыўна. Так, гэта ўплывае там, да якой ступені мы не можам сказаць, ці гэта крытычна. Не, гэта ніколі не крытычна для гэтых рэжымаў. Пытанне ад гледача пад нікам Максім, дакладней удакладненне. У гэтым годзе трэба шмат плаціць па знешніх даўгах, а Расія пакуль не спяшаецца дапамагаць. Расія ж трэба што-небудзь атрымаць заўсёды. Расія гуляе у такой павольнае удушэнне Беларусі. Яна душыць яе, спрабуючы атрымаць нейкія выгоды, кавалачкі беларускага суверэнітэту, кавалачкі там кантролю над нейкімі там сферамі ў абмен на эканамічныя прэферэнцыі. І раней гэта за проста так за пацалункі можна было атрымаць. Зараз нельга, таму што там дарожныя мапы ёсць, там саюзныя праграмы, іх трэба выконваць, бла-бла.
І вось я думаю, што вот Расія зараз будзе вот такімі маленечкімі кавалачкамі гэтыя субсідыі як бы даваць там беларускаму рэжыму у абмен за штосьці. Калі няма чаго абмяняць, ну і вельмі крызісная сітуацыя, ну то канешне дадуць, але ну пачакаюць, калі табе вельмі дрэнна будзе. Ну что ж, нягледзячы на тое, што нам вось трэба ўжо завяршаць наш эфір, не магу ўсё ж таки адно удакладненне на вашыя словы про тое, што санкцыі павінны быць дапаўняцца нейкім іншым, хутчэй за ўсё унутраным ціскам. Пытанне ад гледачання, ўжо вы думаеце, што улица ў данной сітуацыі здольная што-небудзь змяніць? Ну, я не кажу про вуліцу, то бок вуліца гэта тое, што эфектыўна ў пэўны час, калі складваецца пэўную умову. То бок вот новая вуліца, скажем так, яна ў Беларусі наступіць, калі ну, будзе нейкае новае адкрыццё палітычнай сітуацыі. Альбо гэта можа быць ну, нейкія падзеі, звязаныя з эканамічным альбо фінансавым крызісам, такое можа быць. Да? Вот яно як бы справакуе новы выбух. Вот тады вуліца ўзнікае, там тады ўзнікае момант, калі на што-небудзь мяне. Сама по сабе вуліца як такая, вот як мы бачылі. Вот мы мелі самую ну, 20 год хіба там в Венесуэле падобнага плану пратэсты як бы былі і нічога як бы вот, не вырашылі і ў Беларусі да, вот, там не вырашылі. Таму это пэўны час, пэўная канцэнтрацыя высілкаў і там веданне, што рабіць і як бы кіраванне гэтымі пратэстамі. У астатні час ну, як бы трэба займацца ну, падрыхтоўкай, скажем так, у палітычным сэнсе гэтай структуры супраціва. Да. Вот зараз як бы мы знаходзімся ў сітуацыю супраціва. І вось гэтую структуру супраціва мы мусім як бы мацаваць. Захоўваць дзейнасць, падтрымоўваць там мясцовыя супольнасці, арганізоўваць сеткі салідарнасці, па максімуму выключацца з там розных адносінаў з дзяржавай. Несупрацоўніцтва мусіць стаць ну як бы адным з тактыкаў такой высоты грамадскага супраціва і грамадскай барацьбы. І калі новая сітуацыя здарыцца, мы мусім быць у сітуацыі лепшай гатоўнасці, чым мы былі ў жніўні 2020 году. Дзякуй вялікім. Ну што ж, яшчэ раз нагадываю ўсім подписываться на наш канал і для нашага пастаяннага і вельмі такога упарта гледача Дмітрия Веремеенко, які кожны эфір пытаецца, хто апроч польскіх, чэшскіх і прыбалтыйскіх спецслужб фінансуе гэта так званае радыё, магу шчыра вам сказаць, адкрыю завесу таямніцы. Служба знешняй выведкі Хабітаніі, наш галоўны спонсор. Дзякуй вялікі, а вы подписывайтесь на наш YouTube канал. Андрей Егоров, Дмитрий Лукашук. Слухайте и глядите нас. Привитание с Хабітаніі.